Уводзіны ў школьнае жыццё, першыя ўрокі і новыя знаёмствы. Цікавая вандроўка па краіне ведаў працягваецца для 12 тысяч першакласнікаў пры Нёмані. У цэлым 1 верасня да вучобы прыступілі 113 тысяч вучняў рэгіёна. Безумоўна, асаблівая ўвага да тых, хто ў гэтым навучальным годзе выпускаецца са сцен навучальных устаноў. І, канешне, тым, хто толькі знаёміцца са школьнымі парадкамі і правіламі. Каб дапамагчы хутчэй адаптавацца дзецям, у другой гродзенскай гімназіі ладзяць вераснёўскі рытуал пасвячэння ў першаклашкі. Сёлета цырымонія прайшла для 112 хлопчыкаў і дзяўчынак і іх бацькоў. Кацярына Бенадасюк пабывала на незвычайнай цырымоніі. 16 хлопчыкаў і 12 дзяўчынак дружна крочаць па школьных калідорах. Задача максімум для іх – разгледзець, выслухаць і задаць пытанні. З грунтоўнай экскурсіі па школе для вучняў А-класа распачынаецца дзіўны рытуал пасвячэння ў першаклашкі. Хаця эмоцыі і ўражанні ад 1 верасня яшчэ яскравыя ў кожнага. Мы встали, адзелись і пашылі пешком в школу. И потом мы пришли, я села за парту, разложила все вещи, а потом начался урок. Амаль кожны урок для маленькіх гродзенцаў, якія сёння ўрачыста пасвячаюцца ў першакласнікі, адкрыццё. Пакуль што асноўная ўвага ўводзінам у школьнае жыццё. Гэтыя урокі паспяхова ўжо засвоены. Паднімаць руку, красіва сядзець, не выкрікваць з места. Учымся, танцуем там. І там займаемся фізкультурай, матэматыкай там. Займаемся іскусствай. І ще англійскім. У дзень пасвячэння заняткі адышлі на другі план, на першым сцэна. На яе выходзяць старэйшыя вучні, але ёсць магчымасць праявіць сябе і першакласнікам. Кожны з іх унікальная маленькая асоба, да якой трэба знайсці свой падыход, дапамагчы раскрыцца таленту і паспяхова засвоіць новыя веды. Они все со своим характером, они все, каждый со своими интересами, скажем так. Очень много детей плаксивых к нам сейчас приходит. Ну, приходится применять различные способы. Где-то пожалеть, приласкать, где-то за ручку подержать, где-то приобнять. С первого класса у нас идут дополнительные занятия, где тоже проводят уроки опытные педагоги. У нас все педагоги имеют высшее образование. У основной массы большего там, процент имеют высшую и первую категорию. Да слова, сёлета ў першы клас другой гімназіі прыйшлі 112 маленькіх гродзенцаў. Увогуле ж пачатковую адукацыю ў гэтай установе сёння атрымліваюць больш за 450 чалавек. Завяршальнай кропкай урачыстага пасвячэння стала пасадка на тэрыторыі дрэва жыцця. Такім чынам хлопчыкі і дзяўчынкі разам з бацькамі працягнулі шматгадовую школьную традыцыю. Першым высаджаным тут першакласным туйкам ужо 14 год.